Статкевич Александра, Владимир Дубовка, «Золотая осенняя раница». Золотая осенняя раница, хороством ты на свете одна, солнце в пуще глубокой купается и нияк не достанет до дна. Метусится листьё по оселице, як звена мотыльков метульи, и узвея яна, и поселится, расповетрится на бераги. А яны бераги перажистые, не стрымаюць осенний напеў, и льецца, льецца скурысты ён, и разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняе, і згадай гэты дзень залаты, што над пушцы з галелымі пожнямі рассыпаў залатыя лісты. Рассыпаў і раскідаў прыгоршчамі на акрасу, на жаль, на ўспамін. Развітальная хвіля найгоршая, яна можа і сэрце спаліць. Не бядуй, не гаруй пад цяжарамі. Мне несці, шасцю іх не шукаць. З-за балота мігціць, за выгарамі. Прамяніцца пярэстая гаць. Не гаруй, ты дарэмна заплакала. Я прыйду, я вярнуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы. І для тых засмучоных лістоў. Залатая асенняя раніца. З хараством, з пікнатою, бывай. Ужо сонце за пушчу хаваецца. Кармазынам гарыць небакрай.